Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Сёння мы распачнем з вами мой новы фантастычны аповед, які будзе складацца з 5 частак. Увага, дысклеймер. Аповед хоць і грунтуецца на некаторых гістарычных фактах, усё ж цалкам прыдуманы і фантастычны. Любое супадзенне з рэальнымі людзьмі з'яўляецца выпадковым, але ж чаму б такога не магло адбыцца, праўда? І так, фантастычны аповед пад назвай «Таямніца сядзібы». Частка першая. Поехали. Кароткі ўступ. Стомленымі рукамі Степаніда Шыбека вычэрпвала гразь і бруд з расчышчанага за некалькі тыдняў раскопу. Вялізны прастакутнік глыбінёй у метр з паловай заліло дажджамі падчас моцнай навальніцы. Вада нанесла смецце ў перамешку з пяском і выкапанай глінай, ды пакінула ўсё ў тае яме. Нібы самой прыродзе карцела перашкодзіць Степанідзе знайсці схаваную на працягу стагоддзяў таямніцу сядзібы райтанаў. Степаніда Шыбека, выкладчыца археалогіі ва ўніверсітэце Менску і навуковая супрацоўніца гістарычнага музею, стаяла на каленях у хлюпкай дрыгве, зачэрпвала кошыкам і далонямі вадкую зямлю з глінай і камянямі ў вядзерцы, якое затым на вяроўках падымалі яе студэнты, будучыя археолагі Антось ды Уладзь. Незважаючы на боль у спіне, схаладнелыя калені і смагу, Степаніда ўпарта змагалася з наступствам стыхіі. Але на вочы час ад часу набягалі слёзы ад глыбокага пачуцця несправядлівасці. Пякучая крыўда раз-пораз уздымала ў грудзях едкі гнеў, і тады жанчына шэптам лаяла надвор'е, якое сапсавала працу, абыякавых калег-навукоўцаў, якія засталіся ў Менску, не пажадаўшы далучыцца, вяскоўцаў, што збеглі ад містычнага дыму, свой цяжкі лёс упартай жанчыны і той дзень, з якога пачалася гэтая брудная і быццам беспаспяховая прыгода. Над галавой праляцеў хрыплы вокліч Антося. Хлопец спусціў драбіну і падаў Степанідзе руку, калі яна на дрыжачых нагах паднялася на паверхню. У цёплых промнях заходзячага сонца па дарозе ад сядзібы да раскопак крочыў участковы капітан Алесь Будзько. Пэўна, з недобрай навіной, заўважыла Эмілія Міхалевіч, падаючы сяброўцы пляшку з вадой. Степаніда акінула вокам зробленую працу. Амаль палову смецця ўдалося расчысціць за дзень. Падмеціла яна з задавальненнем. Прамачыўшы горла, жанчына звярнулася да ўчастковага, калі той нарэшце параўняўся з ёй. «У мяне будзе да вас новая заява, спадару капітане Будзько». Степаніда паказала на раскоп. «Бачыце, амаль 10 сантыметраў зямлі нанесла залівам». Участковы апусціў галаву, павадзіў вачмі па дну ямы і запытліва паглядзеў спэцканы твар Шыбекі. «Звычайна мы ставім на сціл, такі невялічкі дах, каб дождж не перашкаджаў нашай працы», працягвала тлумачыць Степаніда. Але ж нехта падчас навальніцы ўночы прыйшоў ды разламаў усё. Злосць узнялася ў сэрцы Шыбекі і кінулася румянцам на шчокі. Жанчына падхапілася і пацягнула участковага за сабой. «Вось, глядзіце!» Яна падвяла яго да ламачча. «Тоўстыя палкі не маглі самі зламацца. Іх параспілоўвалі. Ды і пластыкат паразламалі нелюдзі!» Задыхаючыся, амаль крычала Степаніда. «Між іншым, усё тое куплена на грошы з дзяржаўнага бюджэту». Капітан Алесь Будзько абвёў позіркам дошкі і ўломкі пластыку. Заўважыў нават месца распілу. Цяжка ўздыхнуў і выняў з унутранай кішэні кіцелю паперу. «Гэтым мо займуся пазней, але ў мяне папярэджанне да вас». Ён сунуў паперку ў брудныя рукі Степаніды. «Згодна з пастанаўленнем, атрыманым мною сёння з Менску, вы, грамадзянка Степаніда Шыбека, малодшы навуковы супрацоўніца», выправіла яго Степаніда больш аўтаматычна, праглядаючы вачыма тэкст дакументу. «Як сабе хочаце», кінуў участковы абыякава. «Вы мусіце спыніць працу, бо сваім дзеяннем парушаеце гісторыка-культурны ансамбль і замінаеце турыстам наведваць сядзібу і яе наваколле». Степаніда нічога не адказала. Яна апусцілася на валун і разгублена агледзелася на сваю працу. Якім чынам музей, што на пачатку даў ёй дазвол на працу і раскопкі, цяпер адмяніў сваё рашэнне і забараняе працягваць пошукі адгадкі таямніцы? Степаніда цяжка ўздыхнула, разглядаючы свае карычнева-рудыя ад засохлай гліны далоні. Як увогуле яна апынулася ў гэтакім брудным і дзіўным становішчы? Бледныя вусны з кропачкамі засохлай гліны сумна ўсміхнуліся. Ніхто ж ніколі не слухае папярэджання. Кожны ідэйны чалавек упэўнены, што толькі ён разумны ды здатны на адкрыцці, а астатнія, трусы ды канцылярскія пацукі, толькі і ведаюць, што клапаціцца пра сябе, вярсці лухту ды перашкаджаць тым, хто сапраўды намагаецца нешта змяніць у жыцці, у грамадстве, у культуры ды гісторыі. Вось так, уздыхнуўшы, сказала сабе Степаніда, чалавек і знаходзіць сябе раптам у складаным і нават брыдотным становішчы. Дык з чаго ж усё пачалося?
Скончыўшы гістарычны факультэт, а за ім магістратуру з аспірантурай па археалогіі, Стэпаніда Шыбека пайшла працаваць у музей, ды час ад часу чытала лекцыі ў сваёй альма-матэр. У адзін золкі дзень позняга кастрычніку, калі за вокнамі імжыць дробны дождж, а вецер стомлена ўздыхае жоўтым лісцем, якое ападае непрасохлыя лужы, у музей прынеслі пасылку. Цяжкая скрынка месціла ў сабе 100 старажытных кніг, акуратна абернутых аксамітавай тканінай. «Хто ж той сэкрэтны мецэнат?» – спытала Стэпаніда ў адміністратара. Той працягнуў візітную картку, на ільняной паперы якой залачоным цісненнем віліся размашыстыя літары «Станіслаў К. Радзівілаў», а я 1734. Стэпаніда пакруціла картку ў руках і, згубіўшы да яе інтарэс, кінула ў скрынку, якая цікавіла жанчыну значна больш. Працоўны дзень падыходзіў да свайго сканчэння, але гэтае не спыніла Стэпаніду. Яна апранула белыя пальчаткі, накінула на плечы халат, прыкрыла твар ахоўнай маскай ды акулярамі і, адчуваючы сябе дзіцём перад навагодняй ялінкай, пачала распакоўку. Кім бы не быў той загадкавы Станіслаў К. Радзівілаў, разважала Шыбека, гартаючы пажоўклыя, а месцам абгарэлыя старонкі кніжак у скураных вокладках, яна дзякавала яму за вялікі ўнёсак у спадчыну краіны. На паверхні скрынкі Стэпаніда напаткала кнігі часоў стварэння першай незалежнай беларускай дзяржавы. Другім слоем ляжалі Біблія і пераклады французскіх філёсафаў, надрукаваныя ў Варшаве ў 19 стагоддзі. І так, далей па крысе Стэпаніда прасоўвалася ў глыб вякоў. На самым дне скрынкі яе чакаў асабісты дзённік у вокладцы з чароўным карункавым цісненнем. Першыя старонкі былі вырваны, нібы нехта наўмысна хацеў скрыць, каму належаў дзённік. Праца з кнігамі была лёгкая. Адсканаваць, прысвоіць асабісты нумар, накіраваць арыгіналь альбо ў архіў нацыянальнай бібліятэкі, альбо ў залю музея адпаведнай эпохі. А вось дзённік невядомага аўтара з сярэдзіны 18 стагоддзя захапіў розум Стэпаніды і цалкам авалодаў яе працоўным ды вольным часам. Яна раздрукавала для сябе адсканаваныя старонкі і спрабавала зразумець зробленыя каліграфічным почеркам запісы то беларускай лацінкай, то польскай мовай і прадзіралася скрозь складаныя абароты, адметныя для 17 стагоддзя і зусім незразумелыя сёння. Ужо бліжэй да каляд, калі грамадства рыхтавалася да святкавання раствады Новага года, а ноч у горадзе стаяла святлейшая за дзень ды падмірфала разнакаляровымі лямпачкамі ў вокны гаражан, Стэпаніда паклікала ў госці сваю сяброўку Эмілію Міхалевіч, каб зрабіць дасканалы пераклад і атрымаць поўнае разуменне дзённіка. Эмілія калісьці навучалася ў тым жа універсітэце, што і Стэпаніда, толькі на факультэце філалогіі. Яна захаплялася паходжаннем славянскай моўнай групы, з ахвотай скончыла аспірантуру і атрымала навуковую ступень, абараніўшы дысертацыю. Але потым пайшла працаваць менеджеркай у турфірме, бо гандляваць квіткамі ў вырай больш фінансава карысная праца за пошукі філалагічнай ісціны. Седзячы ва ўтульным фатэлі з келіхам чырвонага віна аднекуль з французскага Праванса, Эмілія Міхалевіч зацікаўлена разглядала першыя старонкі дзённіка. Гэтак выражацца мог чалавек з вышэйшай адукацыяй, заўважыла Эмілія. Аўтар відавочна быў высакароднага паходжання. Безумоўна, бо ў тыя часы мала хто мог бесклапотна паехаць у заходнюю Еўропу. Дзённік належаў некаму з вядомага роду. А хто такія рэйтаны? Спытала Эмілія, лізнула палец і перагарнула старонку. Ліцвіны прускага паходжання, патлумачыла Стэпаніда. Існуе думка, што менавіта Тадэвуш Рэйтан стаў правобразам героя паэмы Адама Міцкевіча «Пан Тадэвуш». Бацьку Тадэвуша, Дамініку Міхалу Рэйтану, за адданую службу Ян III Сабескі, кароль польскай кароны і вялікі князь літоўскі, перадаў землю ў Грашоўцы. Тое, што цяпер завецца Грушаўка, дзе захаваліся рэшткі сядзібы. Пра якую і згадваецца ў дзённіку, усклікнула Эмілія, захоплена гартаючы старонкі. Тут амаль усё датычыцца тая сядзібы. Так, аўтар дзённіка даволі часта наведвае Рэйтана, пацвердзіла Стэпаніда, аднавіўшы келіхі. На 8-й старонцы я знайшла нешта пра выставу ў Лондоне, але не зразумела. Шыбека выхапіла з рук сяброўкі стос раздрукаваных папер, знайшла неабходную і паказала пальцам на першыя радкі. Не разабрала словы вось тут. Эмілія глынула віна і некалькі хвілін маўчала. «Ай, такія цікавыя, незвычайныя звароты!» – выгукнула яна нарэшце, голас яе прагучаў з радасцю і са здушанай тугой адначасова. «Як даўно я не чытала штосьці такое ж прыгожае, ладнае, вытанчанае. Усё толькі кароткія паведамленні з безліччу памылак. Да і то на вялікім і магучым!» – прыснула жанчына і галынула яшчэ віна. «Сцежка, а нам спатрэбіцца больш віна і штосьці да закусцы, калі мы ўсур'ёз збіраемся праглядзець увесь гэты чароўны дзённік». І далей, пад смачную вячэру, Эмілія выразна і з прыгожай артыкуляцыяй зачытвала запісы невядомага аўтара, тут жа перакладаючы на сучасную мову.
Степаніда толькі загадкава ўсміхалася і час ад часу ківала ў такт голасу сяброўкі. Кастрычніка 17 1756 год. Дамовіліся будавацца ў Грашоўцы пад старой сядзібай, зачытвала Эмілія. Тата Дамінік скончыў будаўніцтва новай сядзібы ў мінулым годзе і наказаў усім жыць тут. Па старой сядзібы вырашалі пераўтварыць у гаспадарчы блок ці ў бровар. Так усе і лічылі пасля, заўважыла Степаніда. Нібы тое была гаспадарчая будоўля. Ад яе цяпер, на жаль, засталося некалькі муроў, якія пакрысе рассыпаюцца. А я, калі апынулася ў Грушаўцы ўпершыню, аглядаючы руіны, запэўнілася, што раней сядзіба мусіла быць менавіта тут. Ну, можа, нядбайна кінула Эмілія і працягнула перакладаць. Наймітаў прывезлі ажно з Наваградка. Вядома, атрымалася даражэй, затое ніхто з мясцовых нічога ведаць не будзе, і скляпенне застанецца ў сакрэце. Эмілія, звузіўшы вочы, углядалася ў паперкі. Адлічылі 10 крокаў ад паўднёвай сцяны і пачалі капаць унутр двара. Работа скорылася. Ішла хутка, маецца на ўвазе, тут жа дадала Эмілія. І напрыканцы ліпеня на двары старой сядзібы з'явіўся яр глыбінёй амаль у 3 і даўжынёй у 4 сажні. Степаніда тут жа патлумачыла, то бок укапаліся на 5 метраў у зямлю, і гэта толькі з дапамогай рыдлёвак. Эмілія засмяялася, пажавала аліўку і працягнула. Вось цікавая заўвага. Рэйтан хацеў новы склеп злучыць са скляпеннем сядзібы так, каб ніхто ні пра што не здагадаўся. Я падпарадкаваўся, тут нельга спрачацца. Таму звольніў наймітаў і паехаў у Бярэсці шукаць новых. У верасні Тадэўш прывез з Вільні броварнае начыненне, і пакуль усталёўваліся варачныя катлы і іншыя, мы вылучылі час і пачалі працу. І да зімы атрымалі патаемны ўваход у наш сакрэтны склеп. Эмілія паглядзела на сяброўку задумліва і спытала: «Навошта неабходна столькі сакрэтнасці?» «Мяне тое ж зацікавіла», – паківала Степаніда, паціраючы стомленыя вочы. «Там потым вядзецца пра чуткі аб злавесным знікненні людзей, але пра ўсё паслядоўна». Яна паднялася запарыць гарбаты, і хутка гасцёўня напоўнілася духмяным водарам лісця, што захавала ў сабе гарачае сонца і свежае паветра ў гурыйскіх склонаў шчырая і ветлівая Грузіі. Эмілія паклала ў гарбату лыжку мёду, зрабіла глыток і ад задавальнення заплюшчыла вочы. «Сцежка, а паляцелі ў Грузію?» – раптам сказала яна. «Як у студэнцкія часы, толькі з большым камхортам», – засмяялася Эмілія. «Я буду слухаць шэпат мора і салодкі рокат грузінскай мовы, ты паедзеш разглядаць руіны, а ўвечары пад смак мігрэулі хачапуры будзем абменьвацца ўражаннямі». Степаніда стрымана усміхнулася сяброўцы і нічога не адказала. Бесклапотныя вакацыі, безумоўна, вабілі яе, але таямніца дзённіка была мацнейшая. Степаніда Шыбека яшчэ не прызналася сабе, але недзе ў глыбіні яна ўжо ведала, што наступнае лета страціць на пошукі і доказы таямніцы сядзібы рэйтанаў. Красавіка 6 1757 год. Працягвала Эмілія перакладаць дзённік невядомага аўтара. У вясну доўга чакалі, каб сышла вада і нарэшце яма пераўтварылася ў пакой з мураванымі сценамі і склепяністай столі ў 2 рады, якая абапіралася на 2 калёны пасярэдзіне. Я быў супраць, бо калёны скрадвалі частку прасторы. Аднак італійскі архітэктар сцвярджаў, што столь будзе трымацца не адно стагоддзе. Ну вось і паглядзім. Эмілія усміхнулася і спытала не то самога аўтара, што нябачнай постаццю парыў паблізу, не то самое сябе. Што паглядзім? Памарудзіўшы яшчэ крыху, яна працягнула пераклад. Калі кладка падсохла, засыпалі скляпенне зямлёй, а пан Тадэўш даў загад вырошчваць на тым месцы белыя ружы і збудаваць альтанку. У архіве майго музею я знайшла прыкладную схему былой сядзібы, ну ці бровару. Степаніда расклала на стале копію чарцяжу. Будынак моцна пастраждаў падчас усіх падзелаў і Першай сусветнай вайны. На пачатку 20-го стагоддзя цэлай трымалася толькі адна частка і месцамі захаваўся падмурак. Грунтуючыся па ім, невядомы нам цяпер даследчык змог аднавіць агульны, але даволі прыкладны выгляд. Степаніда паказала алоўкам на правае крыло. Паўднёвая сцяна вось тут. І капалі яны ўнутр двара. Значыць, калі адступіць ад сцяны прыблізна 10 крокаў, можна знайсці таямнічы склеп, які хаваецца недзе тут і дагэтуль. Эмілія абыякава прасачыла за завостраным алоўкам сяброўкі, паціснула плячыма і працягнула зачытваць. Чэрвеня 21 1758 год. Піша: «Амаль увесь год правёў, займаючыся справамі ды выконваючы татавы загады. Служба каралю забірае ўвесь час, таму ў сядзібе не паяўляўся. Можа і добра, каб наша з Тадэўшам праца не парасла чуткамі. Студзеня 14 1759 год. У лістападзе наведваў Парыж, а за тыдзень да раства сустрэўся з Тадэўшам ва Фларэнцыі. Многа елі ды пілі за сустрэчу, абменьваліся думкамі.
Пераглядзелі свае рукапісы і заўвагі да іх. Сабралі амаль усе неабходныя рэчывы. Атрымалася 8 вялізных куфраў. Знайшлі купца, што накіроўваўся ў Вільню, і дамовіліся аб перавозцы. Я паехаў зноў у Парыж па справах дзяржаўных, а Тадэвуш вярнуўся дамоў сустракаць нашае майно. Эмілія паглядзела ў палаючы твар сяброўкі, пагрукала доўгім пазногцем па стале і спытала, пільна як следчы, заглядаючы Стэпанідзе ў вочы. Ты ўжо ведаеш, што нарыхтоўвалі яны для свайго склепа. Гэта не складана зразумець. Стэпаніда адламала ад слодача кавалачак, размачыла ў гарбаце і паклала ў рот. І чым яны займаліся? Эмілія кінула на сяброўку падазроны позірк. Стэпаніда, каб схаваць усмешку, паднесла кубачак да вуснаў. Тады Эмілія пагартала паперкі і адкрыла апошнія запісы. Кастрычніка 1, 1780 год. 8 жніўня яго не стала. Затрымаўся ў Вільні па службовых справах, на пахаванне не паспеў. Сядзібу наведаў толькі ў верасні. Цяжка знаходзіцца, дыхаць немагчыма. Зачыніў склеп і з'ехаў. Чытай наступны, усміхнулася Стэпаніда. Ліпеня 24 1786 год. Сустрэў у Лондоне знаёмага, стае навуковай выставы, дзе пазнаёміліся з Рэйтанам. Сэр працягвае свае спробы, але безвынікова. Вядома ж, калі ў нас Тадэвушам не атрымалася, дык у цябе, старэча, пагатоў. Аднак стары сэр падкінуў мне думку. Неабходна вяртацца ў сядзібу. Эмілія прабегла вачмі наступныя радкі. Студзеня 19 1788 год. Не было часу рабіць запісы. Апошні год правёў за эксперыментамі. У нашым з Тадэушам дзённіку запісваў усё больш падрабязна, але тут хачу звярнуцца да цябе, тату, і да цябе, добры стары сябра. Ведаю, што вы ўжо не ходзіце сярод жывых. Затое, можа, назіраеце за мной і, можа, нават бачылі, як асабістым розумам я зруйнаваў мяжу, што заўсёды аддзяляла чалавека ад вечнасці. Тато мой, калі б толькі ты дажыў, абавязкова ўбачыў, што сын твой не круцель, не жартаўнік, ды не дзікун, што марнуе заробленыя табой грошы. Сыну твой, тато, навукоўца, дружа мой, мужны і смелы пан Тадэвуш, як мне шкада, што не паспелі мы з табой зрабіць нашае адкрыццё да пагібелі тваёй. Сэрца тваё не вытрымала болю за радзіму нашую. Можа, калісь сустрэнемся зноў. Таму я абяцаю, што... Эмілія пагартала старонкі. Гэта апошні? Можа і не. Стэпаніда задумліва праводзіла рукамі па валасах, збіраючы іх хвост і зноў распускаючы па плячах. Падобна, што нехта вырваў старонкі. Але вярніся, Эмка, ты прапусціла шмат цікавага. Эмілія пажавала вусны. Здагадка запаліла яе прыгожыя разумныя вочы. Яна з яхідствам утаропілася на сяброўку. Сцежка, а навошта ты паклікала мяне? Спытала Эмілія. Ты сама ўмееш чытаць старыя тэксты і польскую разумееш. Навошта табе я, калі ты сама ўжо ва ўсім разабралася? Не адказаўшы, Стэпаніда падхапіла кубачкі і прынялася бразгаць імі ў ракавіне. Пад шыпенне электрачайніка яна агледзелася на сяброўку, што цярпліва сачыла за ёй, усміхнулася і адказала: «Прачытай астатнія запісы і паглядзім, што ды як». Эмілія засмяялася і падышла да шыбякі. «Вось, Сцежка, вось жа хітрыца!» Эмілія патрэсла перад тварам сяброўкі указальным пальцам з акуратным доўгім пазногцем, пафарбаваным у глыбокі чырвоны колер. «Нешта ж задумала», – дадала яна і апаласнула разгарачаныя шчокі тут жа над кухоннай ракавінай. Запарыўшы свежай гарбаты, жанчыны працягнулі вывучаць дзённік, напісаны невядомай рукой у 18 стагоддзі. «Ой, 10 старонак прэсных разважанняў», – незадаволена ўздыхнула Эмілія. «Стыль прыгожы, чытаць адна асалода, але змест сэнсу з прэс-пакуты. Паслухай». Эмілія кашлянула і зачытала. «Назіраў у замку за птушкамі. Зграі зладжана ўздымаюцца да гары і таксама, не згаварваючыся, апускаюцца. Чый нячутны для вуха людскога голас чуюць яны? Хто можа кіраваць зграяй? Няўжо птушкі самі? Але нехта існуе там. За недасяжнай мяжой нябачны кіраўнік, нячутны лялькавод, што назірае ды кіруе лёсам, распаражаецца жыццём і...» Далей ён запіша яшчэ думкі Рэйтана. Перапыніла сяброўку Стэпаніда, разглядаючы прыгожы і засяроджаны твар яе. Эмілія лізнула палец, перагарнула паперу і пашукала вачыма. «Пасварыліся», – зачытала яна і коратка усміхнулася. Тадэвуш запэўнівае, нібы няма ніякай сілы нябеснай, ніякай істоты вышэйшай за чалавека. Быццам узнікла ўсё само сабой. Спачатку смешна было, але Тадэвуш распавядаў сур'ёз. Ён сапраўды верыць у свае прыдумкі. Раззлаваў мяне, згадваю цяпер, і нанова ўздымаецца гнеў у грудзях. Як можа быць, не разумею, каб жыццё само сабою тварылася? Як без гаспадара, без творцы?
Адно люблю пана Тадэвуша, хоць і кажа пустую бязглуздзіцу. Эмілія пачасала пазногцем мезенца каля носа, потым падчапіла пальцамі хвалістыя пасмы і адкінула са лба. А Рэйтан быў блізкі да ісціны. Усяго толькі праз 50 гадоў Дарвін агучыць сваю тэорыю. Скажы яшчэ, што Рэйтан то беларускі Дарвін, засмяялася Стэпаніда. Давай далей. Чэрвеня 2 1760 год. Доўга замаўлялі солі ў вырабнікоў. Дамаўляліся, перайначвалі, дацягнулі да лета. Каб не было надта падазрона, прапанаваў згрузіць усю соль у пяне. Так у Нясвіжы з'явілася саляная гара. Паставіў вартаўнікоў, а ўсё адно мясцовыя цягнулі памалу. У сядзібу завозіў соль па 2-3 дзежкі за раз. Эмілія паглядзела на твар сяброўкі, расцягнуты шырокай усмешкай. Яна нічога не спытала і працягнула. Чэрвеня 28 1760 год. Праца пайшла. Але не так, як мы з Рэйтанам уяўлялі сабе. Стварылі ліхтар. Дзіво! Вадкасць у колбе асвеціць як вагонь, толькі мяккім жоўта-зялёным колерам. Тадевуш напісаў у Лондан да свайго былога настаўніка па хіміі. А пераскачы цяпер праз 2 запісы, загадала Стэпаніда. Эмілія паслухмяна зачытала з неабходнага месца. Ліпеня 18 1760 год. Да сябе выклікаў тато. Ён надоеча вярнуўся з Варшавы і ўбачыў пагоркі з солі. Доўга сварыўся. Я усміхнуўся ў адказ і выняў з табакеркі колбу, змяшаў раствор і паказаў наш з Рэйтанам ліхтар. Тато лаяў мяне, але ліхтар прыняў і захатаў вырабіць некалькі дзясяткаў, каб дзівіць сваіх гасцей. Эмілія падняла вочы на сяброўку. Твар Стэпаніды пераліваўся нецярплівай усмешкай і прачуваннем нечага вогненна-яскравага. Эмілія засмяялася. «Ты нібы нешта ўжо ведаеш», – заўважыла яна і прамачыла горла астылай гарбатай. «Нічога не кажы. Сама мо здагадаюся». Эмілія перагарнула старонку і павадзіла чырвоным пазногцем па каліграфічных радках. Сакавіка 12 1761 год. Усю зіму праводзілі эксперыменты. Марна. Рэйтан упарта дамагаецца знайсці формулу. У мяне апусціліся рукі, і я паехаў у Вільню. Нельга забывацца на службу роднай Ліцве. Траўня 28 1761 год. Як хораша дыхаецца ў грашоўскай сядзібе. Уязджаў падчас адлігі, запомніў смурод, бруд ды зграі галодных крумкачоў у полі. А цяпер хораша, зелена, водар язміну і шыпшыны ўздоўж брукаванкі, ды шырокія крылы буслоў у паднябесе. Рэйтанавы ружы над скляпеннем набухлі бутонамі. Сэрца налілося прагай жыцця. Адчуваю, што цяпер у нас усё атрымаецца. Эмілія спынілася, адгарнула некалькі старонак, хуткім позіркам перачытала папярэднія запісы, задумліва правяла вытанчанымі пальчыкамі па ілбе, зноў адкінула валасы, далікатна пагрукала пазногцем па надзьмутым вуснам. «Нешта звязанае з алхіміяй рабілі?» – спытала яна ў Стэпаніды. Тая толькі усміхнулася ў адказ, перасела на канапу, прыцягнула да грудзей калені і абвіла рукамі. Эмілія працягвала разважаць. Рэчывы замаўлялі, соль ім патрэбная была, настаўнік па хіміі з Лондана, філасофскі камень, ці намагаліся здабыць золата. На твары Стэпаніды разлілася шырокая усмешка, і яна прапанавала чытаць далей. Эмілія пакорліва падпарадкавалася. Ліпеня 4 1761 год. Пачалі з'яўляцца чуткі пра знікненне людзей у падмурках сядзібы. Тадэвуш мой хвалюецца. Вядома ж, мы страцілі 5 чалавек. Отже, пахавалі іх з пашанай, ды сем'ям падарылі грошай. Але ж фантазіі чалавечай не існуе межавання. Ліпеня 29 1761 год. Пілі квасу на гандлярскай у Ляхавічах. Чакалі нясвійскі экіпаж з нашай соллю. У натоўпе пачулі дзіўныя размовы. Нібы я разам з Рэйтанам у скляпенні сваім маю алтар, на якім мы ўсхваляем д'ябала, ды ў пекла ягонае прадаём душы чалавецкія. Пане каханку мой Тадэвуш, небарака, збляднеў, спахапіўся ды пакрочыў прэч. А я прызадумаўся, калі ў Ляхавічах гэтакае вядзецца, пэўна, хутка і да таты дойдзе. Празорлівец. Увечару наступнага дня прыбыў пасыльны ад таты, заклікае ў Нясвіж. Эмілія глынула гарбаты, перагарнула старонку. Стэпаніда з захапленнем назірала за сяброўкай. Цікаўнасць, што разгарэлася ў сэрцы Эміліі, цягнула яе паглыбіцца з галавой у пошукі. І гэта яўна адлюстроўвалася на бялявым з вытанчанымі яўрэйскімі рысамі твары яе. Жніўня 8 1761 год чытала Эмілія словы з даўніны стагоддзяў. Наведалі тату.
Пан Тадэвуш вызваўся ехаць са мной і старанна намагаўся растлумачыць сутнасць нашай працы, пазбягаючы галоўнай ідэі, якую абавязкова неабходна было трымаць у сакрэце. Тато цярпліва слухаў, а не вытрымаўшы, пляснуў далонню па стале. «Што, пане К, удумаў рабіць у грашоўцы насамрэч?» Я аслупянеў. Тато ніколі не называў маёй мянушкі. І як ён зразумеў, што навуковыя эксперыменты, пра якія распавядаў Рэйтан, не ёсць мэта. «Чуткі пра вашыя зносіны з д'яблам», — гневаўся тато, «хутка дойдуць да Вільні і Варшавы. Хочаш канчаткова зняважыць наш род? Досыць тога, што я ледзь растлумачыў каралю, чаму наваколле замку абсыпана соллю. Вядомы магнацкі род, спакон веку паважала ўся Літва нас. А што будзе далей, калі я сыйду?» Тато расчырванеўся і закашляўся. Мне было прыкра і шкада тату, але як я мог растлумачыць, што мы робім крок да Бога, што хутка мы навучымся ўжо? Раззлаваны, я наказаў запрэгчы коней у зімовыя сані і паехаў катацца па тае солі, што так раздражняла тато. Эмілія пагартала старонкі і здзіўлена паглядзела на Стэпаніду. І гэта ўсё?